баба. Ага, усім салют. Буслік, привітання. Кидай свої казки і пойдем у сад. Топа, пробач, але у мене так шпарка почало атрымлівацца. Што пачало атрымлівацца? Чытанне. Так, літери цудоўна у словы збіраюцца. Як добре, што табе не трэба больш услых чытаць. Топа, ты посяди и послухай, як я читаю. Ну? Жили, были, дед и нешта баба. спаць захацелася. Ты чаго? Який сон? Я тільки почав казку читати. Ай, Буслік, толькі пачаў. А на самой справе я ўжо забыўся, што хацеў зрабіць. І правильно, ти настройся на чароўны лад і слухай, яку я тебе казку прочитаю. Давай перенесем читанне на другі раз. Лепш. О, пойдем со мной. І куди ти мене кличеш? Погляди. Я тут каменчиков назбирал. Вось, давай их кидать у вялікую лужину, што ў садзе пасля дажджу утварылася. Поздно ўжо, можа завтра пойдем. Фу, што ты, Буслік? Завтра лужина высохне і прыгожых пырскаў не атрымаецца. Мы будем кидать каменчики в воду, а з лужи будут лететь пырски? О, ты што, ніколі так не рабіў? Нет. Ой, бедны Буслік, ты шмат цікавага прапусціў. І ўсё з-за свайго чытання і бясконцай вучобы. За читание вучобы я становлюся вельмі разумным. Ты становішся разумным, вядома. Але паглядзі, як гэта цудоўна кідаць каменьчыкі ў лужыну. Ну добра, лічы, што ты мяне угаварыў. Пойдзем, дзе твае каменьчыкі? Ой, ніяк не магу прызвычаіцца да вашых хуткасцяў. О, прывітанне, Ліначка. Добрый вечер, Элиночка. У вас толькі лужа на двары з'явілася. Я нават трошечкі падляцела, каб праз іх не ісці. Як вы з імі спраўляецеся? Ой, Ліночка, гэта такая асалода праз лужу пераскокваць. А яшчэ цікавей, каменьчыкі кідаць у лужыны. Вось гэтым мы якраз і збіраемся з Буслікам заняцца. Топа добра да гэтай справы падрыхтаваўся. Глядзі, колькі каменьчыкаў назбіраў. Назбіраў каменьчыкаў? А хіба так можна? А чаму не? Яны ж пад нагамі ляжаць. Выбірай, якія табе падабаюцца. Маленькія ці вялікія, круглыя ці доўгія, цёмныя ці святлейшыя. Ой, як здорава на зямлі. Можна выбраць любыя каменьчыкі. А калі ля ракі прайсціся, дык і каляровыя знойдуцца. А ў моры такія прыгожыя, у палосачку. І вы збіраецеся гэтую прыгажосць кідаць у лужыну? Так, і цябе запрашаем з намі, паспрабуй. Вось на маёй планеце да каменьчыкаў ставяцца з павагай, імі нельга кідацца. Бывае, вядома, што налятае моцны касмічны вецер і разносіць іх па космасе, але тады усе жыхары збіраюцца і назіраюць за гэтай прыгожай з'явай. Дык можа у вас усе каменьчыкі яшчэ і чароўныя? Так, а некаторыя нават валодаюць магічнай сілай. Можа, яшчэ і жаданні выконваюць? Ёсць і такія, празрыстыя і каляровыя. Калі патрымаеш такі ў руцэ, падумаеш пра самае-самае патаемнае, яно абавязкова здзейсніцца. І чаму ў нас такога няма? А вы проста не ведаеце. Давайте паглядзім, якія гісторыі звязаны з вашымі каменьчыкамі. Адшукала што-небудзь, Эліначка? У вас на зямлі ёсць прыгожы камень з назвай гранат. Гранат. Вельмі смачная назва. Мне падабаецца. Ён прыгожага чырвонага колеру. Адразу зразумела, што ён каштоўны. І ёсць такая зямная асаблівасць. Такія каменьчыкі знаходзяць звычайна ля мурашнікаў. Нішто сабе, у звычайным лесе? Так, у розных частках зямлі, асабліва ў Індыі. Мурашы яго прыносяць? Не разумею, чаму вы гэтага не ведаеце. У вашых кніжках напісана, што мурашы могуць выкідваць каменьчыкі на паверхню, калі будуюць свае дамкі. Топа, я ж табе казаў, трэба больш чытаць. Ну, казаў.
Дык гэта ж у навуковых кніжках написано. А навуковыя кніжкі такія цікавыя, не адарвацца. Я калі ў лес пайду, уважліва пагляджу. Можа, таксама ўбачу вакол мурашніка каляровыя каменчыкі. Нават у лес і хадзіць не трэба, дастаткова прыгледзецца да каменчыкаў у сваім садзе і двары. А можа, яны з тваёй планеты до нас прыляцелі, Эліначка? Так, Эліна, паглядзі уважліва. Пазнаеш свае родныя касмічныя каменчыкі? Зараз пагляджу. Так. Ну як там? Ага, адзін дакладна з маёй планеты. Вось гэты таксама падобны да нашых. І вось гэты. Топа, чоў, а ты хацеў іх у лужыну кідаць? Давай яшчэ пацікаемся гісторыяй камянёў. Зоймемся гэтым заўтра. А зараз час глядзець мульцік. Все гатовыя? Усе. А зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды адпраўляцца ў ложачкі. Будзем глядзець самыя чароўныя сны. Можа, касмічныя? Зорных сноў вам, сябры, і добрай ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.